прысвечана 20-годдзю обновления незалежности Беларуси, коли на сессии Верховного Совета 25 жніўня 1991 года надала Декларація про незалежность статус конституційного акта. Встреча відбувається в Варшаві, тому що всі ведають, чому шерах наших політичних діячів, приватно Зигмунд Позняк, знаходиться в еміграції. Бо реальні опоненти, сидять у тюрмах, зникають, їх забивають. Тому зустріча відбувається тут. Істотно тое, што якая б не была цяжкая сітуацыя зараз на Беларусі. Як бы не вынішчалі беларускасць, што вы, як бы не кідалі людзей тут, не здзекваліся над моладзь, не палілі падручнікі, ўсё, што вы бачыце, ўсё тую параною. Што б не было, ёсць дзяржава. У нас ёсць свой дом. Ён існуе. І калі ў нас ёсць гэты дом і гэтая дзяржава, то ў нас ёсць будучыня. Я хочу звярнуць вашу увагу яшчэ на одну рэч. Лукашенко, калі прыйшоў да ўлады, дакладней, калі яго прывялі да ўлады, КГБ і Расія, і яны не думалі доўга затрымлівацца ў Беларусі. Першыя яго выступы па тэлебачанні ён адкрыта гаварыў: суверэнітэт – гэта ерунда. Яго план быў такі: стаць кіраўніком Расіі. А канцэпцыя скочыць у Крэмль, яна правалілася. Ён застаўся сатрапам у краіне, якую ён не паважае, якую не ставіць у грош. Стаў сатрапамі над людзьмі, якіх ім людзьмі не лічыць. І што? І ён павінен думаць, каб неяк гэтую дзяржаву ўтрымаць, каб неяк гэтую незалежнасць ужо ўтрымаць. Таму што інакш ён страціць сваю ўладу. Незалежнасць і заваяванне незалежнасці ёсць больш важным, чым заваяванне ўлады. Улада залежная ад той формы, у якой яна існуе. І нічога яны не могуць, ненавідзяць яны гэты народ, гэтую нацыю, гэтую краіну, нічога яны не могуць зараз знішчыць гэтую незалежнасць. Таму што ён прывязаны да яе, яго мафія, ён прывязаны да гэтай дзяржавы. У першую чаргу мы павінны абараніць нашу свабоду і нашу незалежнасць. Калі яна будзе пад пагрозай, то абарона яе павінна стаць прыярытэтам. Народны фронт складваўся і ўтвараўся як класычны дэмакратычны нацыянальна-вызвольны рух. Калі б не здарыўся путь 91-го года, усё роўна мы дасягнулі незалежнасці. Можа быць, праз год, праз два, трошки пазней. Але Савецкі Саюз перспектывы не меў. Прытым, гледзячы на тое, што фронт карыстаўся падтрымкай вялікай колькасці людзей, гэта не была такая рашаючая сіла Беларусі, як, скажем, Савецкі Літве, ці, скажем, прыбалтыйскія фронты, ці, скажем, салідарнасць у Польшчы, дзе было 10 мільёнаў у салідарнасці. Нас было меней, але мы мелі вялікую падтрымку людзей. Пачыналася амаль на пустым месцы. І галоўныя ідэі, якія былі у фронта, гэта незалежнасць, гэта беларуская мова, гэта Чарнобыль, гэта дэмакратыя і антыкамунізм. І вось гэтыя ідэі тады пры саветах, яны былі новыя. Здавалася, што як людзі аднясуцца да гэтага. І аказалася, што народ падтрымаў гэта ўсё. Не змагаюцца за свабоду тыя людзі, якім няма чаго есці. За свабоду змагаюцца тыя, якія яе хочуць. Спачатку павінны агонь гарэць тут і тут. От калі это будзе, і калі будзе не ў аднаго, не ў другого, а трэцяго, пятого, і будзе яднанне, тады будзе адраджэнне.
Гэта доказала наша ближайшая гісторыя, якой уже 20 гадоў гэтай гісторыі. Але гэтую гісторыю той рэжым, які зараз нішчыць нацыю, культуру, ён стараецца схаваць. Он старается ее знищить, потому что она наибольше небеспечная этому режиму. Он старается скусить, оклеветать. И то, что пришлось выдать в эту книжку, это стенограмма сессии Верховного Совета. То в эту стенограмму пришлось сбирать по кавалочках, потому что в Беларуси она знищена практически. Першей книжкой вышла «Депутаты незалежности», это мы написали разом с Сергеем Навунчиком, и она посвящена депутатам оппозиции. Тут есть их фотографии и короткие биографии. Бо на этих людях, на депутатах оппозиции БНР, трималося у тыя дні усё. Калі не было этой силы, коли не было этой группы, то незалежности не было. И история могла быть вельми драматичной. Другая книжечка – это брошюрка, так само у этом шталце, «Декларация «Первый крок до незалежности». Она посвящена декларации об суверенитете Беларусі, яка була прийнята у 90-м році, 27 липня. І ще одна брошурка «Незалежність Беларусі 20 годов». Практично гэта уступний артикул, копія з гэтай книжки, тільки трошки більш допрацьована. І так само зроблено в такому форматі, як можна було класти у кишеню і читати у будь-якому місці. Так само у гэтым годзе была выдадена, докладнее в 10-м, был выдаден третий том книжки «Цяжкий час. Концепция нового белорусского адраджэння». Ну и вось апошняя книжка, якую так само я сегодня презентую, это «Сессия незалежности», где дадзены паўтараю анализ, даследование и зроблена стенограмма этой сессии. Тут спадарена только за что читается детектив. Ну, может быть, потому что сапраўды прошло 20 годов, и хотя мы были удзельники этих подей, але шмат что забылося, и вот эта фактология дае магчымасць успомнить, как было все на самой справе. Тое, что адбылося 25 жніўня 1991 года, это уникальная з'ява. Это збег таких обставинаў, незвычайных у гісторыі, які даў нам шанс перамагчы камуністаў і здабыць незалежнасць. Логично, арифметично перамоги как бы не повинно было быть. Потому что, уявите себе, нас реально 27 депутатов Белорусского народного фронта. Плюс 15 подписантов. Это люди, которые подписали программу оппозиции Народного фронта. Это так само наши депутаты. Плюс Демклуб. В целом это приблизно 80 особ. Можно было набрать, какие будут голосовать. 345 усіх депутатів. І большиня з них комуністи. Тому у класичному парламенті, коли є така розкладка, коли більшість у 10 разів має більше голосів, ніж фракція, яка хоче нічого досягнути, то нема про що говорити. Ні логічно, ні арифметично. Неможливо. И люди, які не здольные творчо думать, они лезут в тупик. Все, этого не может быть, потому что этого не может быть. Але это есть, это здарилося, и это есть факт.
І ось гэтаму, як гэта можна было, чаму так атрымалася, чаму мы перамаглі, там, дзе лагічна не можна было перамагчы, а мы перамаглі. Вось гэтаму пасвечана гэтая кніжка. Па-першае, праваліўся путч у Маскве. Гэтыя камуністы, некаторыя ў вочы нам ужо выказвалі, што яны з намі разлетаюцца. Секретар ЦК КПБ Малафеев, было надрукавана в газетах, падтрымалі путч. Фактычна, беларуская камуністычная арганізацыя гэты путч падтрымала. Яны яшчэ не выступілі, таму што путч праваліўся. Яшчэ дзень-два, калі путч падтрымаўся, яны зрабілі нейкія дзеянні. І вось у гэтай стадыі раптам усё абвальваецца. І яны былі страшна напалоханыя. Приехали на сессию, нам удалось собрать сессию. Что у этой ситуации робить? Никакая дипломатия и никакие компромиссы не могли быть. Потому что мы засвечили свою слабость. Мы не можем уступать с ними у компромиссе и в дипломатию, потому что их 10 раз больше за нас. Это смешно. Это то же самое, что уступать зараз у перемоги з Лукашенко. Не может быть никакой перемоги. Это одразу поражение. Это один момент. Другой момент. Как мы можем выиграть наше политическое положение? Заборонить КПСС, когда их 90% в зале, руками самой КПСС. И как мы можем сдобыть незалежность, когда они все супер незалежность? По-перше, только их голосами. Бо яны голосуют. Наших голосов мало. И тактика была выбрана такая. Той страх, який у них был, на этом страху их задушить. Их просто набалохать так, как у них помутилось в голове. Задача была такая. И когда мы вошли в зале мы вошли под червоно-белым стягом, одразу его поставили в президиум, одразу почалися там перепалки, одразу почалось голосование, оговорка про стягу, одразу было сказано прибрать стяг, как не вести в бок, как не залазить у всякий завод. И первое, с чего почалося, это есть часточка этого моменту у кинофильме, один кинофильм, який был трошки знятый тогда в той час, когда был вельми великий напор на президиум, на коммунистов, кричали без микрофона. Это было нечто такое, якое повесило у поветры некий стан, такий, что зараз это поветра зреться. И они просто угинали голову. Вот эта атака психологичная, она была обовязковая, как взломать их волю. А это удавалось робить, потому что на площади стояло 30 000 человек. И шум был чувать. И люди были готовы на шмат что. И они это чували. Коли не было этой подтримки 30 000, 30-40 тысяч, их бы не удалось взломать. Это вельми важный момент. А коли на площади стояло 150 000 человек, то была бы влада наша. С 30 000 были пропановы Ленина звернуть все, и с этой силой не можно было робить. Потому что не можно было их сполохать. Не можно было, как они разбеглись и утекли. И их треба было примусить проголосовать за незалежность державы. И вот первая частка борьбы это была как раз супротив. Их треба было заборонить. А для этого треба было продемонстрировать силу. Только кричать это было мало. И сила была продемонстрована. В один момент, никого не пытаючись, до микрофона выходит первый секретарь ЦК Малафеев. Молоді не зрозуміло, думаю, что такое тогда был первый секретарь ЦК. Это все, при им заикаться люди починали. Уся влада была у им, это был недоткненный.
Гэта быў чалавек, які кіраваў усім, ад якога ўсё залежала. Ён не лічыў патрэбным нават прасіць дазволу выступіць, хаця не быў дэпутатам Верховного Совета. Але, правда, быў народным дэпутатам СССР, і ён мог прысутнічаць на сесіі. Але не мог себе паводзіць такім чынам, пайсці выступаць. І вот як ён пайшоў выступаць, а гэта ж іх бонза, іх кіраўнік, мы не знаем, што б ён сказаў. Але калі б яму далі выступіць, то яны убачылі, што ёсць яшчэ нейкая сіла, можна змагацца. Яму не далі выступіць. Зусім вакол залі кінуліся людзі, вся пазіцыя. Яго сагналі з трыбуны. І от калі яго сагналі з трыбуны, то адчулася, што іх нешта дзынкнула, абарвалася. Яны убачылі, што зрабіць могуць усё. Другі момант, трэба было пагнаць з пасады Дементея. Гэта быў кіраўнік Верховного Совета, які падтрымаў ГКЧП. І гэта ўдалося зрабіць. Як ён не супраціўляўся, але гэта ўдалося зрабіць. І ён вымушаны быў пайсці ў адстаўку. Фронт прадэманстраваў сваю сілу. І ўвесь час выступаючы, а ў фонаграме гэта ўбачыце, выступаючы, як толькі яны пачалі трошкі нешта там кідацца ў бок, гаварылі, што мы зараз запросім сюды народ, запросім людзей, і вас вынесуць з залі. Нас падтрымлівалі многія, нават у той час такі Кавалёнак нас падтрымаў, падтрымлівалі нават некаторыя з камуністаў перакінуліся. Быў вельмі актыўны такі Глушкевіч, это былы першы сакратар Аршанскага аркама партыі. Потым ён быў загадчыкам аддзела ў Віцебскім абкаме. Это был накладушчик, свой человек у них. Але ён был на позициях Народного фронта, был в этом клубе. Несколько разов, что коли вы не будете робить тое, и тое, и тое, то мы звернемся до народа. Уже створена Национальная гвардия. Столько-то и столько-то человек. А гвардия сапраўды стварилась. До 1000 человек было в Национальной гвардии. И они это отчували. Выступая один коммунист и кажет: товарищи, только что совершилось насилие на площади на северном ЦК товарищем Тихинем. Его избили и забрала медицинская помощь. В зале шок, а мы ничего не ведаем, не учили. Але один человек ведал, это депутат Навунчик, он выступил и кажет: уважаемые депутаты-коммунисты, эта информация неправильная, никто его не збил, медицинская его допомога не забрала, его просто обклевали. А это что говорит? А сапраўды была такая ситуация, Тихий шел и кинулись его збить. Его, может, и разорвали на части, бо люди были узбуджены. Але у нас добре працювала дружина Народного фронта. Дружине было около 1000 человек, был керовник, они тренировались, были отзнаки, все. У фронта никого не было на парадку, как мне что там потоптали, сельцы покинули. И когда было сказано, что не рушить, и они это выполняли. Дружина не дала это сделать. Мы не тлумачили чему, потому что была дисциплина. Сказали, денежили, а я могла тлумачить чему. Не можно было их наполохать так, как они утекали из Верховного Совета. Их треба было полохать так, как они дрыжили и сидели. И вот зняли Дементея. И потом, когда уже Шушкевич стал, Шушкевич был постоянно супрать незалежности, тут вы добре убачите это на стенограмме. И он теперь не ведает, что робить, то каже, что какие счастливы, что я не помылялся. Вот. Но тогда он подтримывал позицию Горбачева, позицию стварения нового союза, и до конца сессии практически был супрать незалежности и надання декларации конституционного статуса. Так вот тогда, когда Дементей был снятый и заступил Шушкевич, первое, что он сделал, дал слово Малафееву, попросивши пробачення. Але уже у кулуарах шмат об чым было переговорено. И с президиумом, и с Кебичем. Шмат было переговорено, и было зразумело уже, ведали, что будет отступать Малафеев.
нема куди діватися, бо вже у Москві був указ об забороні КПСС, об забороні Компартії в Росії. І ми ведали, що він вже буде відступати. І тим не менш, ми сказали, що ми виходимо з зали. І так і здарилося. Він виступив, і практично це був виступ капітуляції. І він сказав, що наступив на горло власної пісні. Почав казати, що республика йде к независимости, к суверенитету, и мы должны это учитывать. И сказал так, что мы повинны, коммунисты Беларуси, вместе с КПСС и утворить новую партию. И что я начнет чист перед народом, ну и так далее. Это оправдание, по стилю вы отчуваете. Это оправдание и отступление. И это коммунисты уже добило Кончаткова. И вот тут, после этого выступа так само, после наших усіх пропанов, а мы один, які вийшли на сесію узброєння проєктами закону, тут почало все прощатися. І урешті-решт проголосовали, і їхніми ж голосами, за припинення діяльності КПБ КПСС і комсомола на Білорусі. Наступний етап з гэтымі людьми, які у часи Букша казали, що нас там уже готовы расстрелювати, я вам приводжу на прозвище, хто конкретно казав, а на товарной станции пригнали некоторые вагонов с закратованными уже рихтовали новые вагоны для нас. И это были жарты. Когда им взяли владу, то кров бы потекла, безумовно. Вот. И вот с этими людьми, які перший день, першую половину дня были нашими ярыми ворами, з якими мы змагалися їхніми голосами, заборонили їх же, теперь треба їхніми голосами объявить незалежність. І ось решта сесії, це було змагання за то, як проголосували за незалежність і знайти ту тактику, ті слови, як солідаризуватися, як їх об'єднати на ідеї незалежності. І чому це треба було робити. І гэтаму всьому було посвячена наступна боротьба. І було так, що, здається, все висело на волоску. Але у опошній момент було вирішено. Істотно, що капітулював Балафеєв. Істотно, що Кебіч перекинувся на наш бок. Нават подрихтовал проект постановы Совета Министров национализации, узяться всей маемости. Истотно, что почали трещать ряды коммунистов, некоторые почали уже так само, скажем, Аркун выступать. И у них почался такий, разброд, які просто не имели никакой концепции, не знали, что робить. И засталося только одно – виконувати то, что каже Народний фронт, виконувати програму Народного фронту. Ось це була унікальна з'ява. І коли дійшли, тут ще є такий момент, я говорити не буду, ви почитаєте, бо в опошній час, коли Шушкевич ставив на голосування, він сказав так, що могли не то, що не проголосувати, могли не набрати більшість конституційну. Тоді прийшлося виступити мені. Самий ярий антикомуніст, про якого анекдоти складали, все, і якого тихо ненавидели і ненавидять до сьогоднішнього дня, то для того, щоб нам треба було їхні голоси, для того, щоб їх долучити, я звернувся до їх з критикою Єльцина, з критикою його політики, російських демократів. І те, що я казав, це те, що ми ведемо, те, як і було. Это не было, что я нечто придумал, как сказать только математику. Это была реальность, якую тоді нельзя було говорити. Бо люди ще не розбиралися, ще ніхто не... Єльцин був святая корова. Його не можна було пальцем гранути. Це був герой номер один, сусвітнього класу тоді. З танка пробови нам говорили. І, щоб отримати їхні голоси, було сказано об імперській сутності русської демократії,
аб тым, у што яно выльецца, якая гэта будзе дзяржава, як яна шантажыруюць ужо нафтай, якія рашэнні ўжо прымаў Ельцин і гэтак далей. І падведзена было пад тое, што наша агульная нацыянальная задача, не звяртаючы зараз ні на якія палітычныя раздзелы, мы павінны мець нашу незалежную дзяржаву, каб абараніць нас ад усходняга суседа. Іначай забяруць нашу эканоміку, мы станем просто бездапаможныя ў эканамічным плане, у нас няма ресурсаў. Мы павінны ствараць тое і тое, мы павінны стварыць сваё войска, мы стварыць свае пасады і гэтак далей. Гэта было ўсё сказана ў мёртвай цішыні. Але гэта якраз было тое, што яны хацелі пачуць. Ім трэба было кінуць нейкі выратавальны круг. І ён быў кінуты. І вось адразу пасля гэтага выступілі і панеслася. Сказалі, што трэба падтрымліваць, што гэта так, што выступаў той чалавек, прыводзяць яго прозвішча, які ў часы путча казаў, што нас будзе пух-пух, нас будзе расстрэльваць. Ну, ён так жартаваў, але, знаеце, это такі канібалістычны жарт у той час. Так вот, гэты чалавек, сакратар аднаго райкама партыі, он выступаў і казаў, што трэба галасаваць за незалежнасць, прыслухацца, што кажа Пазняк, гэта ўсё правільна, інакш Расія нас забярэ, і мы будзем северо-западным краем, і ніякой Беларусі не будзе. За 2 дні у іх перавярнулася ўсё ў галаве. Так вот, яно перавярнулася не проста так. Усё гэта трэба, усё гэта вынік вельмі прадуманай і добра ажыццёўленай псіхалагічнай палітычнай тактыкі. Калі мы будзем моцнымі, і калі мы будзем паважаць сябе, калі у нас будзе гонар і чалавечы нацыянальны, то з намі будуць лічыцца. Калі у нас будзе вырошчвацца такое балота, якая гэта ж Еўропай стварыла ў Беларусі, то з намі лічыцца не будуць ні з кім. У тым ліку з тымі, якіх яны стварылі і падтрымлівалі. Нічога не будзе ім каштаваць дзеля нейкіх сваіх інтарэсаў, здаць таго ці іншого, ці рахункі, ці што хочаш. Гэта мы ўсё бачым. Я у гэтым сэнсе з'яўляюся так званым еўраскептыкам. Я гэту палітыку бачу здаўна і весь час пра гэта пішу. А зараз мы пажынаем такія кветачкі, якія былі закладзены яшчэ раней, у 90-х годах, калі пры дапамозе функцыянераў Еўропы і Масквы быў знішчаны быў расковаты Беларускі народны фронт і знішчана нацыянальная альтэрнатыва. Гэта зроблена было захадам і іхнымі грашыма і іхнымі функцыянерамі пры падтрымцы Масквы і Лукашэнкі. Прытым у вострых сітуацыях, якія яны апынуліся, яны вымушаны былі прызнацца, што ўсе гэтыя дзеянні былі ўзгоднены з КГБ. Вік, які быў кіраўнік мінскай місіі АБСР у Беларусі, атрымаў 1,5 мільёна еўра на раскол Народного фронту, на перамоўны працэс, і ўсё было ўзгоднена з КГБ і з рэжымам. І вось яны гэтым займаліся і стварылі сваё лабі, так званую апазіцыю. За 17 год ад гэтай апазіцыі, акрамя шкоды нацыі, нічого не было. Таму што гэта была створана іхная апазіцыя, каб тузаючы нітачкі і даваючы грошыкі, некія свае інтарэсы мець. Але Захад не мае ніякай канцэпцыі адносна Беларусі. Канцэпцыю мае Масква. І гэта канцэпцыя дорага аплачваецца Масквой. Але сутнасць такая, спадзявацца трэба толькі на свае сілы. Ніхто нам не зробіць свабоды, акрамя нас саміх. Ніхто не будзе зацікаўлены ў нашай культуры,
каб нашу мову вярнуць. Ніхто, акрамя нас самих, яны не хочуць пра гэта гаварыць. Яны не хочуць. Тое, што гэтыя 9 чалавек пайшлі на выборы, это сведчанне, што яны былі уцягнуты і сталі выканаўцамі палітычнай правакацыі, якая прывяла да фармалізацыі новага тэрміну Лукашэнка. Акрамя таго, гэтыя людзі усе, гэтыя людзі, ідучы на эту правакацыю, цудоўна ведалі, на што яны ідуць. Яны разумелі, што выбараў няма. Чым гэта ўсё кончыцца? Яны не мелі ніякага плану. Это засведчыла так званая плошча. Ніякага плана дзеянняў. І клікалі людзей на плошчу. І наступнае, што яны не ведалі, не арыентаваліся. Яны не маглі пралічыць дзеянняў Лукашэнка. Калі мы выходзім на боксерскі рынг, то мы павінны знаць, наш сапернік ляўша ці не ляўша, бліжні бой вядзе ці дальні. Іначай нас могуць накаўціраваць на першай секунде. У палітыцы это трэба пралічваць. І гэта не было пралічана. А Лукашенко дзейнічаў стандартнае КГБ. Так як яны дзейнічалі з Літвіненкам, выконваюць функцію, атрымлівае свае 80% і ўсю гэтую публіку растаптаць і выкінуць. Вот якая роля гэтых людзей. Это палітычна брыдкая роля у ўсіх без выключэння. Ад Санікава да Мікляева. У ўсіх без выключэння. Далей, яны сидять ни за что, потому что з юридичного пункту гледжання, а тут треба категоріями юридичними користатися, яны не створили нічого такого, за що можна давати такі терміни і за що можна приклеювати такі ярлики, там, державний переворот і так далі. Вони створили політичну глупость, політичну провокацію. Вони продовжили життя режиму, продовжили життя Лукашенка. Вот что они створили. Так что политично гэтых людей я оценил их поводзіны вельмі негативно. З майго боку былі зробленыя усе растлумачэнні, усе папярэджанні, якія я мог толькі зрабіць. Больш-менш прислухаўся толькі адзін чалавек. Але ўжо было поздно. Але было ўжо поздно. Вот. І зараз з гэтага трэба зрабіць вывады грамадству. Яны вывадаў не зробяць. Это вы можете бачыць по Никляеву. Ён вышел з арэшту і не зрабіў ніякіх вывадаў, нават бытавых. Он обнялся с Дмитрием и пошел далее говорить правду. У політиці такі речі не бувають. Это не жарко. У політиці садять, їх посадили, у політиці забивають, у політиці зникають, обкльовують, розтоптують. І жартувати такими речами не можно. Какие могут быть отношения? Это же агентура, она же вас сдала. Наш по телебачению. Они же зачитывали такие тексты. Як вы можете продолжать некие политические дела? Какие выводы из этого? Политичная партия перестає існувати як корабель, який поїсть чужий стяг. А ось у міжнародному морському праві можуть користатися стягом, але все обумовлено.
калі партыя праводзіць свой з'езд под лукашистским стягом режиму, супраць якого змагаецца, этой партии уже не надо. Тому то, что деется у этой подставной оппозиции, как мы называем, это полный абсурд, это паранойя, это никакая не политика. А вынік этой провокации режим зачистил всю нашу национальную демократичную супольность. Там масса людей, сотни, абсолютно, кажется, не виноваты. Их оплевали, сбили, их знищили, их обрабовали, позабирали компьютеры, все. И белорусщину просто под ногу, под колено поставили, выкориставши и сами створивши эту провокацию. Коли проанализовать деяния этого режима, Шеньки, а перш чым выступать у борьбу, треба проанализовать, какие будут деяния, какие будут контрдеяния, что можно робить, иначе не треба заниматься политикой. Так вот, яны дзейнічалі жорстка, подла, як дзейнічаюць бандыты, але паслядоўна по пэўнаму плану. І ажыццявілі гэты план. І ажыццявілі. Таму не ёсць героямі тыя людзі, якія сядзяць зараз у турме, маю на ўвазе кандыдатаў. Это не датычыцца тых невінаватых, якіх забралі. Это ахвяры. Ахвяры уласнай глупства, ахвяры уласнай інфантыльнасці і уласнай безадказнасці перад народам. Вот гэта галоўнае. Людзі не адчувалі ніякой адказнасці. Калі вы занеце народ на плошчу, і вы не маеце ніякога плана, і вы разумееце, што можа быць нішчэнне, і вы не ведаеце, што рабіць, нават не стварылі дружыны,